на які мяне падштурхнула, натхніла моя цудоўная жоначка Воля. Яна мне напісала, калі яшчэ быў у калоніі ў Шклове, ліст, у якім спыталася: «Паша, якая твоя мова любові?» Ну, вы ведаеце, ёсць у кожнага чалавека свая мова любові. У кагосьці это мова дотыкаў, у кагосьці это мова пяшчотных абдымкаў, у кагосьці это мова клопату ці мова дапамогі. І вот Олечка пыталася: «Паша, какая мова любові у цябе?» Ну і вот, ведаеце, хаджу я па пілараме, а палітычных там піхаюць на пілараму, папрацуйце-ка, да, пакачайце бярвенні, нашу гэтыя дошкі, там скрыні з пілавіннем, падкачваюся, і чатыры станкі аглушальна гучаць у бетонным цеху, рытмова, так класна, вот я хаджу, працую, і складваюцца радкі адзін за адным. Верш так і называется: «Мова любові». Беларуская мова любові. Ненавідзець не ў нашай крыві, бо сказана ў нашай мове: пачынаецца ўсё з любві. Беларуская мова любові, толькі сэрцам магчыма пачуць. Тут крыніцы бруяць у размове, і над кветкамі пчолы гудуць. Беларуская мова любові, і каб бліжні без клопату жыў, мы і бліжнім, мы родным у шчасці адмовім і сябе аддадзім на крыжы. Беларуская мова любові. Гэтай мовы у нас не адняць. Мы і храмы, і замкі адновім, каб маліцца, спяваць і кахаць. Беларуская мова любові. І калі ты яе збярог, у адным адзінюткім слове цябе ў вусны цалуе Бог. Беларуская мова любові. Хрысціянаў з усіх краёў у самім Хрысце як аснове Беларусь яднае наноў. Адгукаецца ў Менску і ў Шклове: Не крадзі, не хлусі, не забі. Беларуская мова любові. Калі ты беларус, любі. Дзякую.